Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашу добраранку! Сьогодні відзначають Всесвітній день туризму. Тому ми віншуємо усіх, хто любить подорожничать. Ми домовилися, що одразу після заняткав відправимося у невелике подорожжя. Кася навіть свій заплечник склала. Ми вирішили пройти по екостежці. І цікаво, і корисно для здоров'я. І для гэтага не треба їхати далеко. Лепш за усе відправитися у таке невелике подорожжя усёй сям'ёй. Думаю, що ваші дорослі не відмовяться від такої прогулки. А під час яе можна послухати співи птушек, поназірати за рослинами. Ды і пересказувати веселые історії один одному. Велика у вас буде компанія, ці не вельми, гэта не важно. Але добрий настрой усім удельникам забезпечаны. А хто мне адкажа, дзе з'явіўся першы турыст? Ой, а можа і імя яго вядома? Вядома, і імя, і месца, куды накіравалася першая турыстычная група. Як цікава. Лесік, раскажы, калі ласка, усе падрабязнасці. З задавальненнем. У 19-м стагоддзе у беднай сялянскай сям'і нарадзіўся хлопчык Томас Кук. Ён быў даволі выхаваным, старанным малым і заўсёды дапамагаў старэйшым, але з самага дзяцінства ўсе заўважылі ў яго дар цікавага расказчыка. Менавіта такі дар і ў нашага Лесіка. Так, калі ён нешта распавядае, адарвацца просто немагчыма. Дзякуй вялікі, мне вельмі прыемна чуць, што вы мяне цэніце. Лесік, раскажы, калі ласка, як звязана імя Томаса Кука з турызмам? У тыя часы на радзіме Томаса падарожнічаць па чыгунцы было не вельмі зручна. Вагоны былі адкрытыя і пасажыры павінны былі ехаць стоячы. Умовы зусім не для падарожжаў. А Томас Кук вырашыў нязручную паездку зрабіць карыснай. І як у яго гэта атрымалася? Падчас паездкі паміж гарадамі Дербі і Рэгбі Томас Кук чытаў для ўсіх пасажыраў лекцыю, прысвечаную здароваму ладу жыцця. Лекцыю? Няўжо гэта было цікава? Усім вельмі спадабалася, і Томас Кук атрымаў шмат слоў падзякі. І ён паўтараў гэта зноў і зноў? Ён увесь час прыдумываў новыя і новыя маршруты. Напрыклад, арганізаваў паездку з Лондана ў Ліверпуль. І людзі былі гатовыя заплаціць за гэта грошы. І вядома, падчас паездкі Томас Кук расказаў цікавыя гісторыі. Менавіта так. Пасажырам было цікава чуць захапляльныя легенды пра тыя мясціны, якія бачылі першыя турысты. І маршрута ўвесь час становілася больш і больш. З'яўляліся новыя накірункі. Так Томас Кук пачаў вазіць турыстаў у іншыя краіны, на розныя выставы, знаёміць землякоў з музеямі. Зараз вельмі папулярна адправляцца ў турыстычныя паездкі на бераг возера ці нават мора. А ў тыя далёкія часы такое было? Было. Томас Кук прапанаваў першы аздараўленчы тур, і першая такая паездка была да альпійскіх вяршынь. Горнае паветра вельмі спрыяе здароўю. Менавіта так. Да таго ж Томас Кук яшчэ і першым арганізаваў рачныя круізы. Падарожнічаць па вадзе на лодцы ці на карабліку – гэта вельмі цікава. Пасля поспеху турыстычных паездак Томаса Кука сталі з'яўляцца такія ж кампаніі, якія прапаноўвалі для ўсіх жадаючых цікавыя маршруты. Але галоўнае для любога падарожжа – гэта правільны настрой. Мы ў нашым добраранку ведаем, як яго стварыць. Мы паказуем цікавыя мультфільмы. Хлопчыкі, а вы на якім відзе транспарту хацелі б пракаціцца? Я мару пра што-небудзь касмічнае. Вось бы было касмічнае таксі. Я пра такое ў фантастычных апавяданнях чытаў. І я б ад такога не адмовілася. А я б задавальненнем пракаціўся на якім-небудзь хуткім транспарце па дне акіяна. Ух ты! Толькі патрэбна такая хуткасць, каб можна было разгледзець усіх жыхару акіяна. Сябры, а хто з вас захапляецца марскімі прыгодамі? Ці чулі вы пра такі від транспарту? Ці гэта таксама пакуль што фантастыка? А я хачу пазнаёміць усіх з сапраўдным транспартным сродкам, які сустракаецца толькі ў адной кропцы свету – у Камбоджы. Ён хуткі, зручны, а я зараз жа хачу пракаціцца. Вырашайце самі, ці зручна і хутка ў бамбукавым поездзе. Ой,
гэты вагон зроблены з бамбуку? Выглядае такі вагончык, як бамбукавая платформа ручной зборкі на чатырох колах з бензінавым рухавіком. А хуткасць у такога вагончыка якая? 40 кілометраў за гадзіну. Не больш, чым тая, за якой ходзяць аўтобусы і трамваі ў горадзе. Затое можна заняць любое месца. Хочаш сядзі, хочаш ляжы. Гэта так. І ўмясціцца ў такім поездзе зможа столькі ж чалавек, колькі ў нашым маршрутным таксі. І зараз бамбукавы поезд вельмі папулярны і сярод мясцовых жыхароў, і асабліва сярод турыстаў. Напэўна, таму што ён рухаецца павольна. І можна паспець разгледзець прыгажосць мясцовасці. Для турыстаў вядома, гэта вялікі плюс, але яшчэ ў гэтага поезда ёсць адна асаблівасць. Раскажаш пра яе? Калі сустракаюцца два такія бамбукавыя вагончыкі, пасажырам аднаго з іх трэба абавязкова залезці з платформы і разабраць свой поезд. А гэта лёгка зрабіць? Ён разбіраецца быццам канструктор, а калі другі вагон праедзе, трэба зноў сабраць сабе вагончык, і пасля гэтага можна рухацца далей. Пасажыры такога поезда не засумуюць. Думаю, што і нашым гледачам няма калі сумаваць. І зараз мы запрашаем усіх на цікавы мультфільм. Хлопчыкі, мне так хочацца праехацца верхам на кані, каб усе мне зайздросцілі. Кася, а ты не баішся зваліцца? Ты такая маленькая, а конь такі высокі. Баюся, вядома, але мне так хочацца навучыцца сядзець у сядлі. Кася, а не хочаш пачаць з каго-небудзь не вельмі высокага і спрытнага? З козліка, напрыклад. Гэта ты жартуеш? Ніколечкі, хіба вы не ведаеце, што нават праводзяцца гонкі на козліках? І дзе яны праводзяцца? На пачатку 20-го стагоддзя ў Аўстраліі і ў іншых краінах такія гонкі былі вельмі папулярнымі. І ці ёсць якія-небудзь правілы на такіх спаборніцтвах? Абавязкова. Прычым у Аўстраліі яны адны, а ў краіне Гаяне, што знаходзіцца ў паўднёвай Амерыцы, правілы трошкі адрозніваюцца. Раскажы, якія прасцей. У Аўстраліі ездавы козлік абавязкова павінен быць за броццю, а вось у Гаяне больш правілаў. Растлумач, калі ласка. У гэтай краіне забаронена залазіць на скакуна козліка. А як жа тады быць? Наезнік павінен бегчы побач і трымаць козліка за вяроўку. Непростая справа. І бегчы трэба абавязкова басанож. Вось гэта прыгоды. Ёсць звесткі, што адзін чэмпіён усталяваў рэкорд разам са сваім козлікам. Яны прабеглі 182 метры за 32 секунды. І ўсё гэта без спецыяльнага абутку. Зараз у некаторых краінах гонкі на козліках набіраюць папулярнасць. І ведаеце чаму? Гэта незвычайна, да і козлікі такія прыгожанькія. Правільна, але ёсць і іншая карысць. Лічыцца, што ўдзел у такіх спаборніцтвах адцягвае дзяцей ад гаджэтаў. Дзеля такога вясёлага мерапрыемства можна на некаторы час забыцца на тэлефоны, планшэты ды камп'ютары. Ой, мы так загаварыліся, што ледзь не забыліся на мультфільм. Давайте глядзець! Давайте сёння трошкі менш часу правядзём за гаджэтамі, а больш пагуляем у рухавыя і вясёлыя гульні з сябрамі. А яшчэ лепш адправіцца ў паход са сваімі роднымі і сябрамі. Палюбуйцеся на прыгажосць вакол. Цудоўнага ўсім дня і самых лепшых сяброў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым дабраранку!